Я перайшла на беларускую мову трошкі больш, чым год таму, і у мяне ёсць чым падзяліцца. І можа быць, гэта не самая папулярная ідэя, не самая папулярная рэч, якую кажуць, але я нават за сабой заўважала тое, што ў мяне ёсць нейкая такая перадузятасць да беларускай мовы, у тым плане, што я таксама чалавек, які быў выхаваны ў Беларусі, у рускамоўнай Беларусі, дзе ўсе прадметы ў школе, напрыклад, яны выкладаліся толькі па-руску, акрамя беларускай літаратуры і беларускай мовы. Але у адрозненні ад шматлікіх іншых беларусаў я ездзіла ў вёску, у якой мае дзедуля і бабуля размаўлялі па-беларуску, і моя маці, якая там навучалася ў гэтай вёсцы, яна навучалася яшчэ па-беларуску, і калі тэлефанавала дадому, то размаўляла па-беларуску. Дома былі беларускамоўныя кнігі з дзяцінства, і таму для мяне гэта было нармальна, суіснаванне беларускай і рускай мовы, як бы гэта прымала. І таму пераход у мяне гэта была сітуацыя, якая павінна была адбыцца вельмі даўно, і проста трэба было нейкі рычажок, нейкі момант, каб гэта адбылося, і вось гэта адбылося. Але тым не менш, я ўжо цалкам была вымушана, прымушана сама сабою любыя сітуацыі абмяркоўваць толькі па-беларуску, я заўважыла, што мне здаецца, што нібы некаторыя беларускія выразы, некаторыя беларускія словы гучаць нібы не так сур'ёзна, неяк карыкатурна, неяк ненатуральна. І я аналізавала гэта і думала, чаму, і зразумела, што ў маёй галаве таксама ёсць такая ідэя, нібы беларуская мова нейкая калхозная, нейкая такая, ведаеце, не такая класная, як руская. Я зразумела, што на самой справе гэта немагчыма. Гэта проста нелагічна, такога не можа быць. Я маю на ўвазе, што никакая мова не можа быць аб'ектыўна горш за іншую. І як я прыйшла да гэтай думкі? Ведаеце, ёсць мовы розныя, напрыклад, там у Афрыцы яшчэ недзе, дзе ёсць нейкія розныя гукі, якія мы нават не ў стане вымавіць, але яны могуць падавацца нам вельмі смешнымі. І вось, я думала пра гэта і думала пра тое, што людзі, якія вымаўляюць гэтыя гукі, якія размаўляюць з дзяцінства на гэтых мовах, ім не падаецца, што гэта смешна. Для них гэта натуральна, і як гэта можа быць смешна, калі яны там перадаюць свае думкі, і гэта мовы, на якіх іх навучылі размаўляць. То бок, калі мы думаем, што нейкая мова смешная, гэта тое, што нам пасадзілі ў галаву. Так вось, у нашу галаву пасадзілі нам, што мова нашых дзядуль, бабуль, нашых продкаў, яна нейкая дурная, яна нейкая глупая, яна нейкая смешная. Не можа такого быць, разумееце? Сама гэта ідэя, яна нелагічная, яна не мае права на існаванне проста з-за таго, што гэта ненатуральна так думаць пра нейкую мову. То бок, гэты канструкт, ён штучны, такі падыход, ён штучны. І я пачала прымушаць сабе прям нават тыя словы нейкія, альбо што, якое падавалася мне смешным, вымаўляць, казаць сур'ёзна і несці сваю мову з гонарам, таму што на самой справе я ёй люблю, я ёй вельмі люблю, і мне здаецца, што шмат у каго з беларусаў было такое адчуванне, калі некаторыя словы па-беларуску ўсё роўна гучаць так сочна, так смачна, і па-руску зусім не так. Таму выбірайце самі, на якой мове размаўляць, але мне больш хацелася, кожны думаў сваёй галавой, і кожны сам вырашаў, як ён жадае. Не прымаў бы проста так тое, што яму даюць, а сам вырашаў, як ён хоча, каб было ў яго жыцці.